98 годзе я зарэгістраваўся прадпрымальнікам. І з таго часу, у той час я супрацоўнічаў з газетай «Кур'ер» з Барысава. Акрамя гэтага даводзілася яшчэ супрацоўнічаць з некаторымі іншымі рэдакцыямі. То бок у штаце я там, не памятаю, з 95-го года не быў ні ў адной рэдакцыі. Такога яшчэ разумення не было, што я фрилансер. Я быў фотограф, фотожурналіст, які мае свой асобны рахунак, які за сябе сплачваў падаткі. Я сам шукаў сабе іншую працу, акрамя журналістыкі, то бок па фота. І гэта неяк, за гэта я жыву ўжо не першы год. З 98-го года да гэтага часу яшчэ не зачыніў сваё прадпрымальніцтва і яшчэ працую. А ўвогуле, чаму яшчэ ў журналістыкі? Бо журналістыка гэта хвароба, гэта не спецыяльнасць. Я захварэў ёй адзін раз на ўсё жыццё, мне здаецца так. Фриланс у Беларусі з'яўляецца таму, што няма такіх рэдакцый, у якіх людзі маглі ці жадалі працаваць. Час ад часу я раблю фотаздымкі для украінскай фоталенты навін. Іх цікавіць мой погляд на Беларусь. Яны на гэты час не знайшлі сабе іншага фотографа тут на Беларусі, але гэта не азначае, што у мяне там ёсць з імі нейкая дамова, што я вінен там кожны дзень ці там кожную гадзіну ім выдаваць нейкі фотаздымак. Не, як ёсць у мяне нейкая цікавасць пра Беларусь, то я ім гэта дасылаю. Калі фрилансер працуе з дому, гэта не азначае, што ён нічым там не займаецца, там займаецца сваімі нейкімі хатнімі справамі. Для яго ён стыкаецца са шмат праблемамі. Па-першае, гэта пошук той самай інфармацыі, якую ён можа каму-небудзь прапанаваць. Гэта як пішучы журналіст. Як гэта фота ці відэа журналіст, яму трэба знайсці гэтую інфармацыю, што адбудзецца, паспець на гэта мерапрыемства. Паспрабаваць там сабе зрабіць якую-небудзь акрэдытацыю, як гэта патрабуецца, ці то бок знайсці нейкія падыходы, каб трапіць на гэта мерапрыемства, адзняць гэты матэрыял і потым выдаць яго на свайму замоўніку, скажем так. Калі ёсць афіцыйная рэдакцыя, таго журналіста могуць запрасіць на нейкае мерапрыемства. Пра фрилансера яго ніхто не запрашае, бо яго у нас у краіне не прызнаюць як журналіста. Мясцовыя ўлады ўвесь час неяк не тое, што забараняюць, яны і не запрашаюць нікуды. Але на то ён і фрилансер, каб ён смог знайсці нейкія падыходы, каб здабыць гэтую інфармацыю.